Вітаю, шановне панство. Тепер так звані незалежні засоби масової інформації пропонують білорусам збирати гроші на штрафи. На штрафи за незалежність так, людей. Тепер сотні людей, а може і буде тисячі, штрафують. Вот я не бачу в этом сенсу. Это конвейер может быть бесконцем, и лік гэтых штрафаў можа пайсці на мільёны даляраў. Замест гэтага я прапанаваў бы збіраць грошы на іншае, збіраць грошы на снайпера. Адна з бегучых задач беларусаў это забойство Лукашэнкі. Калі забіць Лукашэнку, то можа і не патрэбна будзе збіраць грошы на штрафы. Я думаю, што калі б беларусы сабралі некалькі мільёнаў даляраў, а гэта цалкам рэальна, то можна было бы адшукаць людзей, дапамагчы людзям, которые маглі б здзейсніць забойство Лукашэнкі.